Вітаю, мяне завуць Зміцер, гэта канал міфаблогія роднага краю. Зараз мы ўжо пойдзем святкаваць купалле ў дукорскім маёнтку, але спачатку важная для далейшага прагляду ўстаўка. Гэта відэа планавалася як прамая трансляцыя, але інтэрнэт тут не робіць. Ну, вось толькі ў гэтым месцы мяне падлучылі да іх Wi-Fi і высунуцца з гэтага пакойчыка гэтага офіснага я нікуды не высунусь. Таму я буду хадзіць са сваёй камерай, там нешта здымаць, паказваць, але будзе ўжо не ў фармаце жывой трансляцыі, бо інтэрнэту няма па-за межамі пакоя. Таму я хачу, каб і зараз вы ўявілі сабе, што гэта прамая трансляцыя і паводзілі сябе суадносна. Калі захацелася нешта напісаць, нейкая думка, адразу націснулі на плюсік з тайм-кодам, ды напісалі. Каментуйце каментары іншых. Таксама першыя некалькі гадзін пасля публікацыі я буду нічым не заняты асабліва, таму таксама адразу ж буду адказваць на каментары. І такім чынам у нас атрымаецца такая вельмі жывая гутарка. Ну ўсё, давайце пачынаць. Спецыяльная непрамая трансляцыя з купалля ў дукорскім маёнтку. Зараз мы паразмаўляем з адной з супрацоўніц. Яна раскажа, дзе мы тут знаходзімся, трохі пра купальскі, пра дукорскі маёнтак, ды пра праграму, якая нас чакае. Што ўсіх вітаю. Сёння мы ў дукорскім маёнтку. Гэта Пуховіцкі раён, аграгарадок Дукора. І тут у нас музейны комплекс арганізаваны. У нашым музейным комплексе адбываюцца розныя такія мерапрыемствы. І сёння у нас ладзіцца купалле, розныя інтэрактыўныя пляцоўкі, шмат актыўнасцяў. Напрыклад, там каля сцэны у нас розныя забавы з вядоўцам, выступ музычных гуртоў, майстар-класы па танцах і спевах. Можна самім далучыцца, паспяваць, патанчыць, навучыцца народныя танцы. Абавязкова. Ну і, канешне, купалле без вянковак это немагчыма ўявіць сабе. У нас тут некалькі такіх кропак з матэрыялам, каб людзі маглі сплесці сабе такі адмысловы галаўны ўбор. Вянкоў на ўсіх хопіць. Так, ну і, канешне, у нас майстры сёння да нас завіталі. Шмат майстроў, некаторыя з іх паказваюць розныя майстар-класы, таму, калі ласка, можна прагуляцца, паглядзець, нешта сабе набыць, альбо паўдзельнічаць у майстар-класе. Акрамя таго, у нас ёсць пляцоўка «Белы шацёр», дзе адбываюцца зноў-такі майстар-класы, там цікавыя імпрэзы, там у нас ужо адбыўся майстар-клас па ігры на цікавых інструментах, такіх хангі, металічныя. Таксама там выстава масак і майстар-клас адбудзецца па роспісе масак. Такіх з пап'е-маше можна будзе паўдзельнічаць, прымерыць на сабе нешта. Ну што, мы будзем ісці. Мы можам скокаць. Тут бачыце яшчэ кропачкі і розныя там фотазоны са стужкамі, можна фатаграфавацца і зноў-такі сплесці сабе вяночак. Можна прайсціся па алеі майстроў, акрамя нашых майстэрняў, які ў нас тут стацыянарна знаходзяцца, прыязджалі яшчэ цікавыя таленавітыя людзі. Шмат чаго можна тут заўважыць. Ну і будуць гастра-майстар-класы, калі так сказаць, то бок з ежаю, будзем гатаваць нешта адмысловае. Усё гэта ў нас распісана, ёсць праграмка, таму людзі разглядаюць. Таксама заўважце музычныя інструменты розныя, і гэтай паважаныя спадары будуць расказваць пра свае музычныя. Так, мы тады пазней да іх падыдзем. Давайце агляданую экскурсію працягнем. Там мы зараз ідзем у бок шатра, каб паглядзець, што там дзеецца. Ну і, канешне, для дзетак, які могуць стаміцца ад гэтага ўсяго такога незразумелага. Для бацькоў, якіх могуць стаміць дзеткі. Так, для бацькоў у нас тут. Ну і ў карчме можна пасядзець, адпачнуць, пад'есці, канешне. Не толькі карчма, у нас яшчэ дзве кропкі харчавання ёсць, страўні, шынок. Ну і для дзяцей у нас таксама ёсць зоны, гэта наша пляцоўка дзіцячая, розныя там батуты папрыязджалі. Ну і, канешне, перавернуты дом,
любимая цікавостка дукорскага маёнтка і дарослых, Так нават і на аватар дзяцей. поставілі сабе. Ну, конечно. Ну, тому што нас усе ведаюць пра як перавернуты дом, а потым здзіўляюцца, што тут была шляхецкая сядзіба са сваёй цікавай гісторыяй. Вось гэта ведаюць, ну, меншасць проста, таму што у асноўным дзеці, асабліва калі прыязджаюць, а дзе перавернуты дом? Ну так, дзеці. Ну, вось. А Ну то і і вось тут дзеці. у нас ўжо майстар-клас па роспісе адбываецца, можна паглядзець. Цікавыя такія пачвары. Добрый день. Блін, класныя маскі, прыгожыя. Да калядаў рыхтуецеся. Не, Нават класныя. Смокавыя. Сёння у нас некалькі гуртоў выступаюць цікавых. Гэта гурт «Этнолупс» з цікавымі інструментамі, пазнаёміцца з разнастайнасцю гукаў можна будзе падчас іх выступу. Таксама гурт «Росквіт». Ну, яны робяць такі фолк, вытачэнне Не, так, я іх розных дагэтуль музычных слухаў, інструментаў, да. Цікавая група, ну. Вось. І гурт Невіка, такая спявачка, яна сёння у незвычайным гучанні будзе упершыню сабрала такую групу. Будзем, карацей, сёння у нас такі першы прагляд, першае праслухоўванне адбудзецца. Спадзяюся, што будзе вельмі цікава. Ой, гэта сонейка мне... Псуе кадр? Ну, не псуе, дурыць галаву трэба Бутылек. круціць заўсёды. Круціш. То цёмна, то светла. Гэта самы боль відэаздымкі, гэта сонца, калі яно то ёсць, то няма, то ёсць, то няма. Ага, І да, трэба то разумею. адключаць, то падключаць. То нешта пакруціць, то адкруціць. Так, ну што ж, насупраць кузні у нас пляцоўка, дзе будзе адбывацца фінал нашага мерапрыемства. Гэта, канешне, агонь, вогнішча, так. Вось у нас там ужо падрыхтаваны будучы касцёр, так. І будуць тут карагоды, а таксама выступ фаер-шоу. Да, будзе сустрэча з пачварай у нас. З якой? Такая пачвара. Ну, нейкі там рагаты. І будзе будзе выбар, каля сцэны будзе адбывацца выбар купаленкі і купаліша сярод гасцей. Дзякуй за экскурсію, тады я буду далей сам басцяцца. Да, дзякуй І вам. паглядзім. Дзякуй. Да, пабачэння, да, дзякуй. Мікрафончик верніце, калі А, ласка. не, што, мне нормально. Я не бачу просто. Все, дзякуй вялікі. Во, падпісаны, дзякуй. Я адразу ж пайшоў у музей. З праграмай пазнаёмілі, то вырашыў даведацца пра месца, дзе я знаходжуся. Экскурсавода не бачыў, то давайце хуценька сам. Мястэчка Дукора у Пухавіцкім раёне мае досыць багатую і цікавую гісторыю, якую можна адсочваць яшчэ з 15 стагоддзя. Уладарамі на гэтых землях былі безліч самых розных прадстаўнікоў шляхетных прозвішчаў: сапегі, кізгайлы, шэміты, завішы, агінскія. Менавіта пры Оштарпах у Дукоры быў пабудаваны касцёл. Сёння гэта цэрква святога Іллі і мураваная сядзіба. Дарэчы, на тэрыторыі гэтай сядзібы сёння і знаходзіцца музейны комплекс «Дукорскі маёнтак». І уваходная брама – гэта цалкам імаверна, што старэйшая забудова, якая захавалася ад сядзібы Оштарпаў. Яе дакладная дата будаўніцтва невядома, але мяркуецца, што яе збудавалі якраз пры Францішкі. Гэта пачатак 19 стагоддзя. А вось палац сядзібы, хутчэй за ўсё, будаваліся ўжо крыху пазней, калі Дукорай валодаў сын Францішка. Леон, ці па-нашаму Леў, Францавіч Оштарп. Чалавек вельмі цікавы, ягоная біяграфія змяшчае некалькі характэрных фактаў, якія шмат чаго кажуць. Напрыклад, ён меў тытул камандора мальтыйскага ордэна. Як зразумела, складанасці выпрабавання 20 стагоддзя дрэнна адбіліся на лёсе палаца. Да нашых дзён ён не захаваўся. Ёсць толькі старыя фота і малюнак Напалеона Орды.
Потым я ўспомніў, што ў пачатку трансляцыі збіраўся нагадаць галоўныя купальскія традыцыі. То пайшоў шукаць месца, дзе будзе, ну, хаця б адносна стабільнае святло, ды не будзе такі ўжо капец які вецер. Бо вецер быў, ну, вельмі ўражваючы. Адзін прыклад, гэта вось ветраахова у мяне вісела, і яе здула ветрам. Яна, ну, тыпу, не проста сваливаецца, яна тут, ну, на вінце, на павароце. І таму я пайшоў недзе пашукаць, дзе можна нармалёва расказаць пра гэтыя ветрааховы. У мяне сябар жартуе, што ён кота на кастрацыю вадзіў, і вось, напэўна, такія штукі застаюцца. Я тут нешта цягаюся, шукаю, дзе месца можна добрае знайсці, сесці троху, нагадаць пра купальскія традыцыі, нічога не знайшоў, і ў галаву прыйшла добрая думка. Я пайду ў нейкую карчму, шынок, там яшчэ у іх тут ёсць, каб святло не міргала, каб вецер гэты, халера яго бяры, ўсё не задуваў. Я забіўся тут у ціхі куток у нейкай харчэўні. Вось, давайце нагадаем розныя купальскія традыцыі. Купальня само па сабе гэта свята летняга сонцастаяння, калі найдоўжэйшыя дні ды найкарацейшыя ночы. Лічыцца, што купальскі агонь, ён увасабляе сабой сонца, а таму можа праганяць розную нечысць, можа ачышчаць чалавека, ды валодае магічнымі ўласцівасцямі, нават аграрнымі, калі ёсць такія традыцыі, калі кідаецца лён у агонь, каб добра рос, там і іншыя зёлкі таксама, каб добра раслі. Карацей, агонь гэта галоўная частка купальня і сімвалізуе яно сонца. Таксама кола, якое спальваецца, гэта таксама сімвал сонца. То бок агонь не сам па сабе нейкі незвычайны купальскі, а гэта сімвал менавіта сонца. Таксама на купальне, што мы адразу ўспамінаем, гэта розныя паданні. Папараць кветку, пра пошук дзіўнай расліны, неверагоднымі, якая абладае свойствамі, можа там і ўзбагачаць, і мову звяроў, разумееш, карацей, усё тры ў адным, усё ў адным флаконе. Вось. Таксама мы ведаем, што яшчэ і іншыя зёлкі таксама збіралі. Не толькі папараць кветку, але і скакун траву, якая быццам бы магла пераносіць на вялікія адлегласці. Таксама пра, як яна была, гэтая трава. Карацей, яшчэ адзін варыянт травы, які мог ламаць замкі, любыя перашкоды, у тым ліку і жалезныя, карацей, разрыў трава. Разрыў трава магла любыя перашкоды на тваім шляху прыбіраць. Таксама я памятаю гісторыю пра яйка купальскае. Не купальскае, купальскае масла, якое было ў выглядзе яйку, і шукаць яйка, і шукаць яго трэба было на мурашніку. Вось. І таксама купальня гэта як памежны час, то бок у нас лічыцца, што у нас супастаўленне гэтага свету з іншым светам адбываецца звычайна ў памежны час. У межах дня гэта апоўдня апоўначы ды світанне захад. Таксама гэта у межах календарнага цыклу гэта сонцастаянне летняе, зімняе ды дні раўнадзенства, васенняе ды вясенняе. Вось. І купальня, вядома, гэта адзін з такіх межавых перыядаў, і ў гэты час ён вельмі прыдатны, па-першае, для варажбы, і, па-другое, у гэты час лічыцца, што нячыстая сіла выбіраецца у наш свет, ды можа табе нашкодзіць значна болей, чым у звычайны час.
так скажем. Про варажбу ўсё, што мы ведаем, гэта усе ведаюць пра пусканне вянкоў, але таксама ёсць яшчэ цікавы варыянт варажбы, калі не пускаюцца, калі дзяўчыны адкусваюць уначы траву, аер, здаецца, і гэтая трава, гэту камеру буду казаць, і гэтая трава, она з часам адрастае, і потым яны глядзяць, дзяўчаты, і чыя трава болей адрасла, тая хутчэй замуж да і выйдзе. Вось. Ну, а пра нячыстую сілу, так, яна разгульваецца. Дзіўна, што таксама адзначаецца, што не нячыстая сіла ў гэты дзень, там звычайныя дрэвы, жывёлы, яны прыміраюцца ўсе. Дрэвы размаўляюць адзін з адным, зверы адно аднаго не ядуць, размаўляюць. Усё яны абмяркоўваюць, а вось нячыстая сіла ў гэты час якраз і лютуе. І там здзекваецца з людзей і па ўсякім, па розным, карацей. Ноч таксама нячыстай сілай, і трэба паліць кастры, каб гэты святы агонь, ён нячыстую сілу праганяў. Дарэчы, агонь гэты святы, трэба, каб ён быў жывым, то бок яго не запальваюць альбо трэннем двух кавалкаў дроў, альбо выкрасаннем. І тады гэта жывы агонь, а запалкамі не лічыцца. Падрабязней пра купалле можаце паглядзець у вось гэтай серыі. Мы яе з былой дзяўчынай здымалі, атрымалася, на мой погляд, вельмі нічога. Плюс там ёсць кадры з купалля ў Суле, і вы зможаце параўнаць Сулы з Дукорамі. З Дукорай. Чаму хочацца казаць Дукоры? Ну ладно. Што я хачу пахвастацца, я ў дукорскім маёнтку, мне далі вот такую прэса. Прэса напісана. Таму зараз давайце хадзець, глядзець, што тут ёсць. І яшчэ ў мяне ёсць класная штуковінка. Во. Ты так бярэш, чык, чык. Во. І пайшоў. Вось, карацей, камера трымаецца. Далей я пайшоў глядзець маскі. Маскі з'яўляюцца неад'емнай часткай святочнай культуры беларусаў. На шмат якія святы людзі пераапраналіся. Ну, а з маскай касцюм ён робіцца яшчэ больш эфектнейшым, а чалавек амаль немагчыма яго пазнаць, што і трэба было на святкаванні. Все, майстар-классы скончыліся? Ну так, не на 10 гадзін, можа на супраць. Я поняла. Приготовились, а не приготовились. Всем привет, меня зовут Ника, и сегодня в Дукорском маёнтку я представляю свою мини-экспозицию с масками, лапами и с папье-маше. Этим я начала заниматься еще в 23-м году, когда писала первую голову, кстати, вот эту. Я делала на Славянский базар, чтобы делать такое, знаете, шествие спонтанное. А потом пошло-поехало. В октябре того же года была выставка сновидения, где я делала огромного дракона 4 на 5 метров, опять же из папье-маше. И потом после вот этого проекта дальше стали предлагать участвовать с масками и различными объектами. Но это еще далеко не вся экспозиция. Часть экспозиции расположена сейчас в Орше, и часть готовлю к следующему проекту, который будет 5 июля. Дякую. Спасибо.
Пасля гэтага я пайшоў на вуліцу майстроў, але па дарозе жанчына нешта распавядала, то вырашыў паслухаць. Асабліва ў купальні гэта трэба адставіць, таму што гэта яшчэ і вядзьмацкі час. І пра гэта мы таксама з вами паговорым, але я пачала згадваць спевкі, згадала, што мне, даруйце мне, калі ласка, мае галасавыя ўжо здольнасці, я згадала песню такую купальскую. На сягання, на сягання купалочка, купалочка. А у нас завтра і водичка, і водичка. А хто не был на Розповідайте трохи про... Розповідайте трохи. Я не готов сказать. Ну скажите так, ці ні. Ці отчапися малець. Ты сыграешь что-нибудь? Не, Покушала? Ви сыграете. Не, на жаль, у меня інший профіль. Стільки різних і нема вашого профілю. Мой профіль А, вон ти, птушечки. текстиль. Больш мягкий матеріал. Добрый день. У вас нечто незвычайне, это може розповідати? розповідати. Одразу починаєш такий, не вмію, нічого не ведаю. А я не умею розмовляти красиво. Не важно, як умеете. Або я. Папорочки є. Ну что, расскажете что? Ну, давайте поспробуємо. Спробую. Ола. Спробую. Я так в мене не вийде. И мотор. З чого почнемо? Ну, що у нас тут мається? Обереги рунічні, так само обереги різних, ну, там, неких там, як це, культур, мабуть, так. Так само у нас от боги, славянські боги із каміння такого, так само з дерева. Ось. Обереги в хату. Що тут у нас є ще такого цікавого? Ну, і... Анёлчик. Анёльчик. Як Ну, він гэта я не так зацісався до богов зацісався. до поганських. Это переход. Плавний переход з поганства у християнство. Реконструкція 988 Ну, года. у хронологічному порядку розставити. Так, так. Тут повинен уже криш стоять. Але ж ось, не як так. Не ведаю, тут у нас такое поганство трохи у меня, а я хочу некие украшухи уже по крыху робить, упрыгожвання. Ну, ось почав такі робити витінаночки на національну тематику білоруську. Ось. І ось з Маронага дуба навіть. Такі. Ну, подобаються перстенки драўляныя. Тут їх уже не шмат засталося, але ж все ж таки. Я кажу всім, відгадаєте, з якого дерева, буде скидка, знижка. Ось, ніхто не відгадав, покуль що. Ну, як би так. Да, як би так. Да нема за що. Вирежеться там все, що не треба. Я себе такого покупала, мне его ассоциировала не удержит. Надо штуки 3. Ну, там смотря как плотно вот замотать.
Оно тяжелое, а не просто так вот все. Ну да, там Чалавек адмаўляецца казаць, што ў яго за штукі, кажа, што ён непрыгожа гаворыць. Вот и все. Нічога, калі так пакіне? Добрый день. Распавядзіце ў камеру, што у вас тут? Ну давайте попробуем. Ну тут написано, что у нас тут Можна? клёска. Так, все, працуем. У нас тут ляльки, нячыстики, цацки с белорусским колоритом. Прыгожа, прыгожа. Есть оберегавыя ляльки традыцыйныя, ёсць больш мастацкія. Ой, я вас ведаю, вы мне падабаечкі часам народных ставіце. М? Я вас ведаю, вы мне падабаечкі часам ставіце. Гэта ютуб-канал «Міфалогія роднага краю». Ну Я тут добра. бадзяюся, мне По міфалогіі у нас тут таксама ўсё добра. Каб не вецер яшчэ, было б зусім цудоўна. Розныя нячысцікі, маленькія, вялікія, цмокі, краснолюдкі. ну, прыгожыя. Прыгожая, нічога не скажаш. Дзякуй, поспехаў вам. За што і вам таксама. Есть, кстати, феникс. Феникс. Я не могу. Ой, нет, про комаров не брали. Вот это? Нет, что у нас? Щука? Вот этот, пожалуйста. Вот это? Там, где... Что тут? Мядочак. Добрый день. Добрый. Распавядзіце штось камеру про ваши... нет, ты красивая. Ай, ну слушай. Я не красивый. Я ж сегодня... А что, ну, рассказать. Ну, что вы тут такое, что у вас цікавае ёсць? На беларускай мове ці Ну, як вам лепей, але пажадана на беларускай? пажадана на беларускай мове? Все, здымаем? Ну, добрый день. Да. Добрый. Добрый день. Мы приехали к вам с-под Дзяржинску. У нас там есть дом невеликий. Везли вам разные природные, можно сказать, стравы. Это вот цукаты с сосновой шишки, это збитень на меду, это различные варенье, варево, уксус. Не, видно, уксус, да. Уксус. Воцат, здаецца. Воцат, да, яблочный. Потому что надо было налепки робить на белорусской, так само было Налепки б на легче. белорусской мове. Ну, у планах такое есть. Усё для здоровья от природы, можно так сказать. Дякую велике. Да. Поспехов вам. Да, дякую. Добрый день. Добрый. Распавядзіце, что тут у вас у камеру? Ну, здесь я плету изделия из соломы. Соломы раньше делали все, что угодно. От предметов быта плели емкости для хранения зерна и круп, стелили полы, крыши накрывали. Также шляпа соломенная была незаменимым атрибутом крестьянина в поле. Она пропускает воздух и не пропускает ультрафиолет. Также соломенные изделия имели сакральное или обережное значение. Например, вот это магнитики на холодильник, каждый со смыслом. Ангел – хранитель дома и семьи. Солнышко – символ счастья. А веник, если повесить метелочкой вверх, привлекает достаток, а вниз выметает все плохое. Такие вот подвесочки называются соломенные пауки. Плели пауков раньше различных форм и размеров, от больших до маленьких брелков. Важно было сохранить конструкцию ромбик, считалось, что он впитывал в себя все плохое. И раз в год его принято было обновлять. Добрый день. Распавядзіце что-нибудь про ваши штуки? Записать хотите? Ну так.
Нешта ж цікаве, певно. Падаецца, ну, па гэтым, па розным археалагічным штукам. Пад плашчы гэтай за это. Просто рассказать? Ну, Так, конечно. Так, может, ты расскажешь? Нет, ты мастер, ты Что я рассказывай. могу рассказать? Ну, Я могу по шапкам рассказать. так, вот фибулы, ранние застежки. Вот. Тут витые есть, плоские. Вот, с таким орнаментом. Ну, его часто называют волчий зуб. Вот он, ну, такой в средневековье, в раннее средневековье, в эпоху викингов был распространен, и его и на браслетах использовали, и на кольцах, вот, и на многих украшениях встречается. И как бы, да. Вот. Есть большие вот такие фибулы, это уже вариант, когда на плащи, на тяжелую ткань надо было одеть. Ну и показатель статуса своего, да. Вот. Потом уже поздний вариант, это Европа. Тут уже больше как тоже, ну и застежка, но и где-то как декор уже использовался. Вот. Тут немножко по-другому он надевался. Вот. Ну, браслеты тоже средневековые, показатель, опять же, роскоши, статуса. Самі робіце? Да. З чого яны? В основном латунь, бронза. Минск. Дякую, поспіхів. Дякую. Ось ми з вами і розвершили таку ось Пяночки. відому базову пісню купальську, білоруську. Ось. А зараз пропоную вам розвершити, як на Івану Сонце грало. Не знаю, я тут не собираю. Ми її розвершимо спочатку усі разом. Таксама яшчэ дома, думаючы, што можна цікавага парабіць падчас стрыма, я вырашыў патрэніравацца і ў фотаздымцы. То пайшоў прапаноўваць фоткацца людзям у прыгожых строях, ды фоткаць тых, хто сам папросіць. Спасылка на фота будзе ў апісанні. Калі ласка, пазначайце мой аккаунт, калі будзеце публікаваць. Готовая? Віночки надіваємо? Як вам зручно, я ж ваш образ не ведаю. Можна з вяночком, можна без. Я тільки сняла фото. У нас большие вінки. Ну, невеликие, а добрые. На вас или так? Ну, в этого. У объектив. Ну, давайте крупненького. Особенно. Даремно. Ой, так на вас сонце блищить. Просто чудово. Русалка. Вот так был. Макияжка был бачный. И солнце знал. Дякую. Да, вам ще дякую. О. Ну во, каб людзям было бачна. Калі фоткі будуць патрэбныя, я вырашыў падпісацца.
На Ютубе будет канал, знойдете там про мифологию у меня. Там У меня есть еще волколака. давайте пофоткаемся, чому ж не. Айо, яка цудовна штука. Это на вечер покинула. Ну, я думаю, что вы ведаете там про... Коли детей ранее забирали, там подменивали, подменыши. Или это, мабуть, ближе до польской мифологии, не все ж. И после вырастало нечто такое. Ботики. Как бы ботиками было. Еще раз. Сфотографовать я уже. Тоже? Фотограф з мяне такі сабе, але я увогуле спачатку стрым збіраўся рабіць. Але інтэрнэта ж няма. У доміку спытаў Wi-Fi, яны мне сказалі, я выйшаў на 3 хвіліны, сказаў, інтэрнэта няма, паказаў у вакно, сказаў, будзе не прамая трансляцыя, будзе потым, таму заходзьце, паглядзіце. Ну хаця так. Ну гэта ж на ўсіх. Ну так, но я думаю, што тут троху меней будзе людзей, ўсё ж нядзеля, ўсё ж, ну, было ўжо некалькі святаў, свята сонца было, і ў гэтым, і у азярцы нешта было таксама. Таму вось так. Яшчэ наш Грюнвальд наперадзе. Пэўна, пабачымся. Ну тады я, напэўна, кіну камеру, буду хадзіць сам. У нейкі момант я заўважыў гульню пра нячысцікаў. Хто, канешне, абмінуць такое не мог, ды стаў чаргу. Ну, вот назва 18+. Это жабье царство или что? Это цицоха. Цицоха называется. Это такая пачвара, выглядае як жаба. У яе вельмі такі востры язык, і она ім чапляе людзей і высасвае кроў. Я сказал дрэнная, наоборот. Ой, господи, ну добра, пан. Трэба адкрыць, сказаць дрэнная ці добрая. Ну добрая, дрэнная, альбо можете назвать назву. Подойди без проблем. Трымайце, вы адзін. Добра, давайте. Давайте гулять. Давайте. Сейчас, почакайте, я только додам цікавых постатей. Давайте. Все, додали? Додал. Ну, пошли знизу, что это... Жэўжык? Так, пан, малайца. Ну ты ведаеш, яшчэ вельмі часто называют такого человека бадзёрага, жэўжык. Ну так. Ну что, ну это водяник. Это правильно, водяник. Водяник может быть добрый, может быть дрэнным. Была одна рэч, якую водяник не вытрымліваў. Что не вытрымліваў водяник? Попел. Попел, а яшчэ что? Свист. Свист там по-рознаму. По-рознаму, ну так само. Про чарцей то приманивают, то отпуживают чарцей. И каго гэта Славук намаляваў? Это Славук так намаляваў. А каго? Ну яго ўсе гэтыя падобныя. Холера, я не памятаю, кто. Это я дам подсказку. Гаёўкі з нейкім человеком. Вельмі близко, да. Это их дед. Гаёвы дед с гаёўками. Гаюн, правильно. Гэта Гаюн. Ён адказваў за самую старажытную частку леса. А ведаеце, як яго, а чулі, як яго прывабіць? Як іх зрабіць так, каб ён цябе не забіў? Ён забіў тады, калі чалавек хацеў знішчыць старажытнае дрэва. То есть ён часцей за ўсё людзей пугаў проста, але калі, например, чалавек хацеў без яго дазволу спіліць дрэва, што ён рабіў? Ён яго мог заваліць ім жа. Таму Гаюна трэба было яксьці зрабіць такім чынам, каб ён табе не чапаў. Было 3 варианты. Першы вариант. Што рабілі? Першы вариант, правильно ці не, напрыклад, зайсці і пераапрануць рубаху наадварот. Другі варыянт, пакрыць святой вадой дрэва. Трэцяе, трэба было прынесці ахвяраванне, потым уйсці. Калі ахвяраванне наступны дзень з'едзена, то можна гэта спіліць дрэва. Якое правільнае з гэтых 3? Это мы так яшчэ. Так, што там было? Ахвяру прынесці, святой вадой паліць і перапрануць рубаху, калі заходзіш у гай. Не, ну ахвяру прынесці. Правильно, прынесці ахвяру. Перапраналі рубаху, калі гэта было. Без дадатковых пытанняў, просто лупім усе. Лупім усе. Толькі заставце штосьці мне для гасцей. Ну так. Добра. Да не, ну можна, давайте полову без проблем. А хто гэта? О, это цікавае. Гэтага я уже ведаю. Вы гэта ўжо ведаеце, так. Юрый гладзіў? Ну, не скажу. Это чаргавы. Ну, это дух апошняга памерлага. Ён лічыцца, што робіць такім чынам, каб смерць прыйшла як можна пазней. Добра. О, у вас яшчэ гэтага не было, таварыша. Так, это дрэнны дух.
Гэта не смерць. Это не смерть. А вы что, там няма подказок, Зая? Ну, не ведаю тады, што гэта можа Это быць. Сербай. Ну, Это дух зразумеў. голода. Так. Так, што у нас тут? Ой, гэта півень. Ну, гэта Півень. лёгка. Гэта смаляны чорт. Правильно. Гэта... Так, ну, бачыце, я ў славуках дрэнна разбіраюся. Ну, не ведаю. Это бай. Бай? Альбо Дед Бородед. Угу, добра. Ой-ой-ой, якая жудасць. Нешта балотная баба якая-небудзь. Не. Ці як гэта завецца? Лойма. Лойма. Это лойма. Добра. Гэта... Ну, гэта хатнік, пячурнік. Пячурнік. Это пячурнік. Гэта... Рыбіна нейкая вялікая. Як гэта цар рыба называлась в Полессе? Малімон. Во. Малімон. Дакладна. Ну, давайте вось до гэты рад яшчэ даб'ем. Ну, што, вупыр, мярцвяк. Вупыр, мяцвяк. Хапун. Хапун, добра. Дзеці. Ой, гэта смешны. Гэтага, Яўгена Кота падаецца. Так, Яўгена Кота. Стылі. На літру М, 4 літры. М. Меша. Не ведаю, не. Яўген так... А гэта Слендермен з свету беларускага фальклору. Пушчавік. Ну, нейкі дзіўны тут пушчавік. Ну, прабачце, які был. Ну, і зноў. Ну, так, это нейкая халера. Так Халера альбо воспа. Гэта так, хвароба нейкая. Вось такі разнастайны нас Дзякуй беларускі. вялікі. Вам таксама дзякуй. Давайте сейчас дзяўчаты, яны будуць. Дзяўчаты могуць пакінуць ім гэты. Так, это я пакіну, а астатні зараз пакладу. Гуляўшы з чалавекам у карты, я пачуў на гукі валынкі, якія чамусьці ішлі не з боку сцэны.
Може, розкажете на камеру пару слов про себе, хто ви, що ви? Не. Ні? Мы просто так приехали. Так, просто тут? Да, мы гости. Ну, ясно. Цудовно граєте. Ні, ну, добре. А то знаете? А мы просто приехали. Я думав, некий гурт, виступ, ну. Не. Так просто. Імпровізація. Клас. Купали, веселимся. Ну, правильно. Ну, там сейчас запили. Там типа тебя крутят как... Таксама знайшоў вось агульную расфарбоўку. Прышпільная штука. У мяне будзе серыя пра міфалогію ў мастацтве. Я ўжо здымаў з Евгеніяй Валента, з Евгенам Котом, з Евгеніяй Кот. Так атрымліваецца, што Женя у нас самае міфала-мастацкае імя. То падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць гэтую серыю. Ну а калі вы мастак, у якога міфалогія займае важнае месца ў творчасці, то напішыце мне ў дырэкт у Instagram. Трохи есть. Петя ж у меня, я его к себе переманил. Ну, он лет 10 работает. Да, туда 4-5 мы с ним поработали здесь. Я устал его тянуть на себе, я его... Все, Петька, на вольные хлеба, сам зарабатываю. Потым я трапіў на гарадзішча, паглядзеў катапульты, пайшоў у катавальню. Там люди проходили. Адразу ж пры ўваходзе пабіўся галавой аб страху. Добрая катавальня. Это мини-рыночек, я так понимаю, здесь. Распачалася музычная праграма. Першымі гралі этналупсы. Яны пра сябе кажуць. На Fusion Band у музычнай цырымоніі першабытны вайб у сучасным выкананні. Яны его просто знаходзяць, полы ствол, зразаюць, інструмент адразу гатовы. Ён іх несе такую віртуальную трансовую функцію, вконвае частку, музычную частку іх абрадах. Шчыра кажучы, не моя музыка, і не столькі з-за дзіўных інструментаў. Наадварот, было цікава пра іх паслухаць. Але зараз, можа, скажу тое, што камусьці не спадабаецца. Хаця у влогу ў гэтым будзе яшчэ шмат асабістых меркаванняў, таму калі вы не можаце чуць меркаванні, якія адрозныя ад вашых, то выключайце лепей зараз. Не мучайце сябе. Дык вось,
Звычайна не люблю песні без слоў. У словах, ну, сэнс песні, а без слоў губляецца сэнс. Такая у мяне логіка. Песня можа быць без слоў, калі ёсць там танец, там ці саундтрэк гэта з кіно, ці ты пад яе трэніруешся, ці ты бульбу пад яе шукаеш у еўрку. Карацей, ну, ёсць нешта, што замест тэксту дае песні сэнс. Хаця рабяты, што былі з валынкай, барабанам ды нечым струнным, мне спадабаліся. Можа, мне зусім нечуллівая натура, ці наадварот, зусім чуллівая, што бадзёрая валынка мяне бадзёрыць, а з небадзёрых, як на лупс, я пайшоў у перакулены дом. Прышпільнае месца, нічога не скажаш. А посмотрим, ты можешь сфоткать меня, пожалуйста? Типа я держусь на одной машине. А гэта хто зараз выступае? Гэта капеля Алёны Мелешкі. Яшчэ я планаваў зладзіць конкурс. Ну, які ж конкурс без падарунка? То набыў вось такую драўляную выцінаначку у таго майстра, што даваў мне каментар, а ў таго, што засаромеўся, нічога не набыў. Шкада яшчэ, што тая жанчына з лялькамі сышла. І ў працяг тэмы песень конкурс. Вітаю. Я тут зараз раблю конкурс. Назовите две любые купальские песни, акрамя купалинки, атрымаеце ў падарунак вот такую дошечку. Я еще знала, вы знаете, наверное, это для другой девушки. Ну, я... Благодарю. Добрый день, ребята. Робим конкурс. Назовите две любые песни купальские, акрамя купалинки, атрымаеце дошечку ў падарунак. Так, Заячка, Шеренька, где что это? Заинька? Я не памятаю, она купальская? Так, ты Заячка. Ну, ладно, добре, може я дурноватый, не ведаю. Ивана Купала, знаете, Купала, Ивана Купала, Купала, Ивана Купала. Добре. Все, две. Не, так это одну вы назвали, одну Не, вы. а мы вместе. А нет, так вы ж не гэты. Зараз я Не. вам скажу. Ой, Яна Івана, да Яна Купала. Тримайте. Дякую велике. Звертайте. Вось так хутенькая дошечка знайшла сабе ўладальніцу. Шчыра кажучы, я думаў, што атрымаецца конкурс даўжэйшым, але хутка трапіў на дзяўчыну, якая разбіраецца ў купальскіх песнях лепей за мяне. Ну і нічога, як казаў класік, заўсёды тваім застаецца толькі тое, што ты аддаў. А ў мяне таксама ёсць падарункі з Гомля. Гэта календары беларускі бестыярый. Новый і стары. Там малюнкі розныя, і што мне больш таксама, не больш. І што мне таксама падабаецца, тут вось ёсць пазнака, дзе згадка ідзе. І вось такі шыкоўны цмок. Ну, прыгажу ўжо, ну. Дарыць падарункі класна. І прымаць, канешне, таксама. Ладно, працягваем. Хутка вы ўбачыце гурты Росквіт, Чабор, Нявіку, ды Фаер-шоу ад Кетры ды Стым-шоу. Калі вам падабаецца гэта відэа, стаўце лайк, а калі хочаце дапамагчы праекту пра беларускую міфалогію, то вось рэквізіты. Я здымаю, мантую ўсё сам. Таксама у нас шкада, што і ежа, і транспартныя расходы, і начлег усё гэта платнае, таму я буду вельмі ўдзячны вашай падтрымцы. Можа, скажыце, хто вы, які гурт, каб было зразумела. Для тых, хто не ведае, ну вядома ж. Добра.
Готові? Усім привітання! Ми гурт «Розквіт». І сьогодні ми виступаємо уже зовсім хутка на сцені у Докорскім маёнтку на Купалі. Ми вельмі удзячны за запрашэнне. І калі ви яшчэ не чулі гурт «Розквіт», калі ласка, подписывайтесь на наш інстаграм «Розквіт Фолк». Мы спяваем беларускія народныя песні ў сучаснай апрацоўцы. І усіх запрашаем. Дякую. Дякую вялікі вам. Ну що, все, зараз підрихтовка апошня, дорожа. Привітаємо. Що хотягайся? Ну, я бачив, що будеш робити онлайн-трансляцію. Інтернету нема. Нема? Отваливается вещь? Ні, так його просто мобільного нема. Вось, дарэчы, цалкам аўтэнтычны момант з дзяўчынай ды смокам.
Потым выйшла Нявіка, сказала, што рыхтуе сумесны праект з гуртом Чабор. Чабор, як напісана, рамантычны поп-панк-гурт з Мінску, усю энергетыку калектыва стварае меладычны вакал разам з запамінальнымі гітарнымі партыямі. То спачатку Чабор выканалі некалькі сваіх песень, а потым да іх ужо далучылася хэдлайнерка. Спасылкі на ўсе гурты будуць у апісанні пад ролікам, таксама буду ўдзячны, калі вы падзеліцеся гэтым відэа. А сегодня купали? Я думаю, блин, а не буду я тягнуть кота за хвост. Реально? Давайте заспеваем папе раскветку одразу и будем бэм! А там далее погляжем. Агульны выступ рабятаў нагадаў мне любімы гурт маладосці. Ладно, яшчэ не стары, але вось калі мне было каля 20 гадоў, маім любімым беларускім гуртом былі без назвы. Вось іх мне і нагадаў агульны выступ Нявікі ды Чабора. Саліста Чабора нават таксама Алесь завуць.
Ну, музыкальная программа реально была очень классная, она была более такая атмосферная, мне кажется, она... Душевная, что-то личное было связано. Да, про друзей, про любовь. Да, автор видно, что вложила, ну, какие-то свои личные переживания, какое-то... Ну и задала все-таки вайп, атмосферу, наверное, этому празднику. Какие темы были важны. Який гурт найбільш за всіх сподобався? Вишня мне понравилась, она очень классная, прикольная, да. Да. Гурт мы не запомним первый раз, ну, про них это и узнали. То есть, в принципе, в социальных сетях никогда мы не попадались. Да, никогда не попадались. Дякую. Пожалуйста. Мы здесь уже больше 6 часов, мы тут первый раз, и, наверное, первый раз мы вообще празднуем Купали где-то за Минском. Это очень классно, очень много разных мероприятий, и сейчас вот мы здесь среди всех, и это будет очень, наверное, ярко, поэтому очень запоминающее среди дождливого лета данное мероприятие. Про музичную частку, хто сподобався більше за все, як увогуле? Наверное, все, потому что не хватало вот этого всего яркого. Скажем, садочку не може перейти дружба, що сподобалося більше за все? Ну, честно, все. Дайте кому-нибудь сумленного микрофон. Я согласна, что все. Мария. Так само. Ну, честно, мы не помним название исполнителей, но то, что мы слышали... Девушка пела, очень красиво было. Да, скорее всего, последняя девушка. Мы плели венки под эту музыку, это было очень красиво, очень вспоминающе. Спасибо. Дозвольте, коли ласка. Пару кроків. Так, увага. Ходнями. Так, з походнями зараз. Утыкайте поміж щілинами вожгетних, да, березових турбанок. Бервенів, коли ласка, да, кабіну занялося. І вертайтеся, коли ласка, за обмежувальне коло, все вертайтеся. Вау! Гэта я опусціў камеру, каб пераключыцца на фота. Нагадваю, усе фота ў спасылцы ў апісанні. Калі ласка, пазначайце аккаунт пры публікацыі. Калі вы сваё фота спампавалі ды не хочаце, каб яно было агульнадасяжнае, то напішыце ў Інстаграм, мне таксама я выдалю, гэта не праблема.
Тім шоу. Так, зараз у нас тут. Дзяўчынкі, цудоўны выступ. Як у вас так атрымліваецца? Кожны раз на любым фэсце выступаць так шыкоўна, што просто вау. Дякую вялікі, да. Гэту ночечку русалкі, яны... Я не ведаю, што вам казаць. Цудоўная, ну от купалі, гэта наша прафесія. Цудоўны выступ, дзякую вам вялікі. Так, дзеткі, ты чый? Ты чый? Спатыкнуўся аб нейкія раскладзеныя фаер-шоўскія прылады, то я ўжо у накерасіненых кросах адышоў троху далей. І добра, бо сцімпанк жылі не па-дзіцячы. фаер-шоу? Интересно, впервые такое видела, настолько масштабное. Ну, первое больше подходит под фестиваль Ивана Купала, обряды, интересно, таинство, а второе уже шоу. Дякую. Уже ляночки, каліна. Як вам фаер-шоу? Сподобалося? Сподобалося. Вельми. Потым скакалі праз вогнішча, пускалі вянкі. Я камеру прыбраў, ды таксама з нейкай дзяўчынай праз вогнішча скокнуў. Вось так прайшло купалле ў дукорскім маёнтку. Давайте зараз разбяромся наконт плюсікаў, мінусікаў, ды паставім адзнаку гэтаму мерапрыемству.
Пачнем з плюсаў. Кожны знойдзе нешта цікавае для сябе. Хочаш слухай песні, хочаш танчы, хочаш гуляй, у гульні, хочаш пляці вянкі, хочаш еш ды пі. Музычныя гурты розных напрамкаў, майстры з рознымі вырабамі, этна-фаер-шоу, не этна-фаер-шоу, квадрыкі, лодкі, лук, музей, адгадай нячысціка. Ну, гэта, вядома, моя любімая гульня. Но вы зразумелі, кожны знойдзе нешта сваё, ды сумна на купальні не будзе. Добрая арганізацыя. Былі трансферы з Мінску ды назад. Ніякіх там рамак шманання, супрацоўнікі ветлівыя размаўляюць па-беларуску. Мне было прыемна там знаходзіцца. Таксама варта адзначыць і бяспечнасць, бачыў медыкаў, пажарнікаў. Прыемна, што чэргі былі невялікія паўсюль, акрамя, і ось гэта пераход да мінусаў, акрамя пад'есці. Я разы 3 заходзіў пад'есці, глянуўшы на чаргу, разварочваўся і выходзіў. Такія моманты думаеш, ну, добра, што я не схуднеў да лета, як збіраўся. Калі ехаў з мерапрыемства, адна дзяўчына казала, што нявіцы не далі скончыць праграму. Тут варта адзначыць, што ацэньваючы арганізацыю іншых, сваю арганізацыю я ацэньваю не вельмі высока, яна далёкая вельмі ад ідэальнай. Тут, напрыклад, на гэтым купальні я ўсё перажываў, што там у мяне батарэйкі сядуць, я там сачыў за камерай, сачыў, каб тэлефон не сеў, сачыў, каб мікрафоны не селі. Ось, зонцік узяў, каб гэта ўсё не замачыць. А у канцы музычнай праграмы тупа змерз. І пайшоў грэцца ў харчэўню, а таму і канцоўку нявіцы з чаборам прапусціў. Таму вось пра іх. То, што ім не далі скончыць выступ, я ведаю толькі са словаў іншых. У выніку, ці варта ехаць? Дакладна так. Ці варта ўзяць сабойку? Дакладна так. Мая адзнака 8. Ці не зажмотіць 9? Ці вы б далі меней? Пішыце свае ўражанні ад купальля ў Дукорскім у каментары. Калі вы святкавалі недзе яшчэ, то параўнайце з тым, што бачылі зараз. Дзякуй, што даглядзелі відэа да канца. Бывайце здаровы, жывіце багата.